Что мне пекны Париж, Рим пригожий и слынный, что швейцарские горы, старые Афины, что мне Вена, Мадрид, что мне Лондон туманный, больш за ўсё я бацькоўскаму краю адданы. Тут прывольна і утульна на ўлонні прыроды, тут і птушкі спяваюць прыгожа заўсёды, тут і сонца на свет весялей паглядае, і любоў гарачэй тут у сэрцах пылае. Паўтары стагоддзя мінулі з тае пары, як ён сышоў з гэтага свету. Але беларусы памятаюць і шануюць яго імя. Вінцэнт Дунін Марцінкевіч. У гэтай сядзібе Лошыцы некалі часта гасцяваў Вінцэнт Дунін Марцінкевіч. Вельмі верагодна, што ў час прагулак распавядаў ён сябрам сваім і гасцінным гаспадарам прушынскім пра сябе. Расказваў, адкуль ён родам і які настрой яго душы. І, пэўна, гэтыя дрэвы захоўваюць, калі не сваю, дык спадкаемную памяць пра тыя гутаркі. А нарадзіўся Вінцэнт Іванович Дунін Марцінкевіч 4 лютага 1808 года на Бабруйшчыне, у фальварку Панюшкавічы, у сям'і арандатара. З дзяцінства асірацеў. З усёй нядбайнай радні хлопчык апекаваў адзін дзядзька па маці. Ён уладкоўвае юнага Вінцэнта пасля заканчэння Бабруйскай павятовай гімназіі на вучобу ў Віленскую базыльянскую бурсу, а затым у Санкт-Петербургскую медыка-хірургічную акадэмію. Аднак на хірурга малады Вінцэнт правучыўся нядоўга. У час практыкі патрапіў у анатамічны кабінет і, убачыўшы ўскрыццё нябожчыка, згубіў прытомнасць. Змушаны пакінуць вучобу, Дунін Марцінкевіч вярнуўся на бацькаўшчыну. Тут успыхнула яго першае палымяннае каханне да 16гадовай Юзэфы Бараноўскай, дачкі свайго хлебадаўца. Пачуццё было ўзаемным, але закаханыя не атрымалі блаславення пана Бараноўскага і абвянчаліся без яго дазволу. Праўда, цяпер малады муж мусіў шукаць працу ў Мінску. Працаваў жа ён тут у Мінскім крымінальным судзе проста пісарчуком. Потым ўсё ж такі здолеў здаць іспыты на памочніка каморніка. Каморнік і межавы – гэта той, хто мерае межы ўладанняў. Потым нам вядома, што Дунін Марцінкевіч працаваў перакладчыкам у Мінскай рыма-каталіцкай духоўнай кансісторыі. Сюды, я думаю, ён трапіў не без уплыву і апекі біскупа Мацея Ліпскага, які тады кіраваў Мінскай дыяцэзіяй. Бясспрэчна, ходзячы штораніцай на працу ў Мінскую крымінальную палату, будучы звязаным з такім штодзённым і жыццём народа, ён як пісьменнік, драматург мог чэрпаць адсюль сабе ў запас не адзін сюжэт. Думаю, што і славутая пінская шляхта, і тая самая сялянка, ідылія, іншыя калізіі былі і падгледжаныя са штодзённага і жыцця мінчукоў. У 1840 годзе Дунін Марцінкевіч купіў у межавога суддзі Алойзія Сялявы невялічкі фальварак Люцынка каля вянца і сур'ёзна заняўся літаратурнай творчасцю. Пісаў шмат і таленавіта. Камеды і вершаваныя повесці, апавяданні і вершы, здзяйсняў пераклады. Яго творы мелі ідылічныя і казачна-фальклорныя сюжэты, узнёсла рамантычную афарбоўку і гуманістычную сутнасць.
карыстаўся рознымі псеўданімамі, а найчасцей Навум Прыгаворка ці беларускі дудар. Вострая літаратурная палеміка, якая разгарнулася вакол яго твораў, паставіла паэта на чале краёвага мастацкага жыцця. Энергічны, надзелены шматграннымі талентамі, Дунін Марцінкевіч шмат намаганняў прысвяціў тэатру. Сам граў у аматарскіх пастаноўках сваіх п'ес, а пазней стварыў у Мінску музычна-драматычны гурток. Ва ўсім яму дапамагалі родныя, суседзі, знаёмыя. Творчыя парыванні Дуніна Марцінкевіча падтрымлівалі многія дзеячы культуры. Сярод іх Станіслаў Манюшка, Уладзіслаў Саракомля, Адам Плуг і іншыя. Намаганнямі драматычнага гуртка ў Мінску была пастаўлена яго камедыя «Ідылія». Упершыню са сцэны загучала жывое беларускае слова. Так, кажи, любишь Гришку Липского? Ну так что? За что ты его полюбила? Сама не ведаю. Так щось припав к серцю, да як же його не любить? Коли він молодий, пригожий хлопець, а серце у його золотое. Ты хочешь за его замуж? Ой, але хочу, найсніше корона. Коли за його замуж не пойду, то уже век не бедной горувати дівкою. Ну так чего ты хочешь от меня? Найяснейшая корона. Скоро сидела поміж нашими батьками не по судовому, а по християнскому обычаю. Хай больше не дышится, да примусть их, каб яны нас з Гришечком случили. Ну ты ж таки уже человек. Шановний, судовий. Ну? Ты, певно, віриш у Бога. Ты где на ласке Божьей? Сотвори ты нам ласку. Злать наше счастье, мы уже за тебя беда, за твоих деток и внучков, правнучков, ну что? Бога будем просить. Добро, добро. Мне кажется, режиссер должен отталкиваться от автора и приходить к автору, уходить от него и потом обязательно к нему возвращаться. И мы постарались сделать такой театр Дунина Марцинкевича. Вот насколько мы его понимаем, насколько мы себе можем представить, как это было тогда. Вот нам хотелось вот такого вот домашнего народного театра, который бы вот здесь и сейчас, на который зритель бы реагировал. Конечно, уже с тех пор театр проделал огромный путь, есть огромные наработки, есть такие вехи в истории театра, на которые мы ориентируемся, великие имена. И, в общем-то, люди занимаются профессионально, и ведется поиск бесконечный. И, конечно, уже есть какая-то система, существует. Мы пришли к профессиональному театру, и поэтому термин «народный театр», он как бы стал синонимом самодеятельного театра. Но я считаю, что по духу, по сути, народный театр, он популярен. Просто нужно, как бы, так сказать, перевести это в профессиональные рельсы. Что такое народный театр? Это вот здесь и сейчас действует. Это комедия дель-арте, да? Также популярны сейчас в Италии, вообще во всем мире. И этими наработками школы комедии дель-арте пользуются во всем мире. А Шекспир? А что это такое Шекспир? Когда на площадь выходили и творили чудеса, просто из ничего, в пустом пространстве. Народный театр. Вот просто, так сказать, по сути, это в любом случае, опять мы приходим к тому, что либо это театр, либо нет. У 1855-1857 годах, дзякуючы дазволу віленскага цэнзара Паўла Кукальніка, чалавека перадавых поглядаў, Дунін Марцінкевіч выдаў 4 кнігі: «Гапон», «Вечарніцы апантаны», «Цікавішся, пачытай» і «Беларускі дудар». До пачатку 1890-х гадоў, да выхаду кракаўскага выдання «Дудкі беларускай» Францішка Багушевіча, кнігі Дуніна Марцінкевіча заставаліся амаль адзінымі паэтычнымі зборнікамі з беларускамоўнымі творамі. Фактычна, гэта былі першыя лістуны прыгожага пісьменства Беларусі на славянскім літаратурным мацерыку. У 1859 годзе Дунін Марцінкевіч пераклаў народную мову выдатны твор Адама Міцкевіча «Пан Тадэуш». Рукапіс перакладу ухваліла віленская цэнзура. І вось калі тыраж першай часткі быў надрукаваны, у пільных чыноўнікаў ад камітэта пад руку паўстала пытанне:
Ці можна пускаць у свет беларускую кніжку, надрукаваную лацінкаю? Папяровая валакіта скончылася тым, што гатовы тыраж пана Тадэуша на беларускай мове быў знішчаны. Волаты не вырастаюць самі па сабе. І, бясспрэчна, у пачынальніка новай беларускай літаратуры Дуніна Марцінкевіча былі свае каноны, свае ўзоры, свае геркулесы на мацерыку прыгожага пісьменства. Адным з такім аўтарытэтаў 19 стагоддзя бясспрэчна паўставаў Адам Міцкевіч. Смерць гэтага вялікага літвіна ў 1855 годзе у далёкім Канстантынополі болем адгукнулася у мястэчках, фальварках, маёнтках, аселіцах і вялікіх местах Беларусі. Я думаю, што менавіта недзе з гэтай пары Дунін Марцінкевіч задумаўся над запаветам Адама Міцкевіча, каб тыя простыя пёсэнкі, песні, адрасаваныя паспалітаму люду, трапілі пад кожную страху. Дунін Марцінкевіч быў, бясспрэчна, пладавітым літаратарам, бо выканаў нават па нашых сучасных мерках рэч немагчымую. Пераклаў усе 9800 радкоў пана Тадэуша на беларускую мову, як тады называлася «Збеларушчыў». Імя Адама Міцкевіча. Ягоныя творы у царскай Расіі, у гэтым акупаваным, забраным краі былі пад забаронай. Думаю, менавіта гэта не ў апошнюю чаргу спрычынілася і да забароны перакладу Дуніна Марцінкевіча. Для даследчыкаў застаецца загадкай, дзе прападаў паэт з лютага 1863 года па кастрычнік 1864, калі Беларусь была ахоплена паўстаннем. Даследчыкі практычна не сумняваюцца ў тым, што рэвалюцыйны вершаваны зварот «Гутарка двух суседзяў» быў напісаны ў 1861 годзе Дуніным Марцінкевічам. Не сумняваліся ў гэтым і жандары, якія высачылі паэта і зняволілі ў мінскай турме на 13 месяцаў. Паводле казённай характарыстыкі, Дунін Марцінкевіч валодаў даволі бойкім пяром і езуіцкім настроем. Следства не дабілася ад яго неабходнага прызнання. Прамы удзел Дуніна Марцінкевіча ў паўстанні дакументамі не пацвярджаецца. Але сказаць, што Дунін Марцінкевіч не ўдзельнічаў у паўстанні, таксама нельга. Канешне, ён не хадзіў у атрадах, не ўдзельнічаў у баявых дзеяннях, але ўсё ж такі, па-першае, яго сям'я у асобе Камілы Марцінкевіч падрыхтавала сапраўды выдатную барацьбітку тых падзей, якая сапраўды была удзельніцай гэтага паўстання. Гэта яго дачка Каміла Марцінкевіч, вельмі таленавітая дзяўчына, музыкант, магчыма, кампазітар, якая на алтар свабоды паклала ўсё. Па сутнасці, асабістае жыццё, сваё прафесійнае, свой талент. Так што сям'я Дуніна Марцінкевіча, па сутнасці, это ўдзельнікі паўстання. І тое, што бацька выгадаваў такіх дзяцей, у гэтым яго была віна. І тое, што ён пісаў свае творы, гэта таксама яго віна. І улады не мелі прамых падставаў абвінавачваць Дуніна Марцінкевіча ў паўстанні, але яны адчувалі, ведалі яго ролю. Таму і хацелі даказаць яго ўдзел. Таму і трымалі ўжо вельмі немаладога чалавека, трымалі ў турме цэлы год. І калі чытаць зноў жа дакументы па гісторыі гэтага паўстання, то там вынікае, што адбывалася пасля паўстання ўжо, уласна. От 64-65 год.
Па сутнасці інтэлігенцыя патрыятычная была ўся выслана. Па сутнасці ўся была выслана інтэлігенцыя. Поэтому Дуніну Марцінкевічу лёс быў прадвызначаны. У адрозненне ад сваіх паплечнікаў, Дунін Марцінкевіч не адправіўся па этапу ў Сібір, але быў высланы ў Люцэнку пад паліцэйскі нагляд. Яму забаранялася не толькі адлучацца за межы свайго фальварка, але і ставіць спектаклі, весці заняткі ў школе, заснаванай на ўласныя сродкі. Аднак і ў гэтыя цяжкія гады пісьменнік не спыняе свае творчай дзейнасці. Менавіта ў гэты час ён піша свае сацыяльна вострыя камедыі «Пінская шляхта», «Залёты» і шмат іншых таленавітых твораў. Аднак нічога з напісанага не будзе апублікавана пры жыцці. Афіцыйныя ўлады трымалі яго пад наглядам, а ў рэдакцыях польскіх шавіністычных выданняў яго пагардліва лічылі мужыцкім паэтам. Няхай што хочуць гавораць. Але ж гэта я, першы, паэзію нашага сялянскага люду апрануў у шаты народнай эстэтыкі, увёў на сцэну жыцця і пакінуў у шэрагу твораў айчыннага пісьменства, чым і ганаруся. Дунін Марцінкевіч меў у хаціне куфар паўнюсенькі розныя пісаніны, куды складаў усё і напісанае. Калі ж у 1902 годзе пайшла з дымам уся гэтая спадчына разам з драўляным люцінскім дамком, ёсць, аднак, падставы меркаваць, што не ўсё было знішчана, не ўсё пажэрла полымя. Згодна ўспамінаў 90-гадовага селяніна Вінцэся Скрундзя, недзе адразу пасля вайны, дык успаміналася, што Дунін Марцінкевіч любіў выходзіць са сваёй хаты увогуле на растайную дарогу, дзе ішлі шляхі на Мнішаны, на Першае, на Воложын, на Івенец, і там раздаваў мінакам напісаныя ім. Пераважная большасць п'ес Марцінкевіча убачыла свет амаль праз паўстагоддзя пасля іх напісання. У 1915 годзе у Вільні беларускім музычным гуртком упершыню былі пастаўлены «Залёты». У 1917 годзе першае беларускае таварыства драмы і камедыі паказала жыхарам Мінска фарс-вадэвіль «Пінская шляхта». З тае пары слынная Марцінкевічава камедыя не сходзіць з падмосткаў самых розных драматычных калектываў, цешыць гледачоў сваёй дасціпнасцю і гумарам. Следство кончано. Цяпер будзе суд. А наўперад по указу всемилостивейшей государыни Елизаветы Петровны от 31 апреля 1893 года и у всемилостивейшей Екатерины Великой от 23 сентября 1901 года и в равномерном смысле статута Литовского раздела 1 параграфа 92, коим назначается в пользу суда о тяжущихся гривны. Обжалованный Протасовицкий имеет зараз уплатить пошлину. «20 рагонных, 16 и на канцелярию 10 рублей. Липский!»
половине того. Сведки, якія бачили драку, они баранили. По 10 рублев. Платите! Можна меркаваць, што калі былі забаронены кніжкі, калі нават тыя народныя выданні сялянін, вось, там, малады хлапец і дзяўчына, менавіта сярод моладзі найбольшую папулярнасць меў, мог знішчыць, спаліць там у печы, то з памяці вытравіць нельга было. Завучваліся яго творы на памяць. Я так думаю, ўсё, што тое завучанае, перадавалася з-за адсутнасцю друкаванага слова, перадавалася проста вусна, з пакалення ў пакаленне. І я так думаю, што многія яго творы сталіся пасля такімі народнымі, можа, песнямі, былінамі. Можа, нам трэба вельмі пільна прыглядацца да фальклора той мясцовасці, дзе доўгія гады жыў Дунін Марцынкевіч, і дзе скончыліся яго дні. Вот до таго рэгіёна. Мажліва, што вывучыўшы гэты кантэкст, мы зможам што-кольвечы і аднавіць, ці ўзнавіць, ці можа проста адкрыць новыя творы Дуніна Марцынкевіча. Тут, як пройдзе зіма, час к нам вернецца весне. Заспявае жаўрук свае звонкія песні. Ветрык з поля раптоўна лагодна павее. Малады скача з радасці, дзед маладзее. Тут нявеста, што болей не знойдзеш вярнейшай. Тут дзяўчына, што ў свеце няма прыгажэйшай. Тут ёсць праўда і шчырасць. Тут людзі з душой. Тут бацькоў маіх прах пад сырой зямлёй.